хто з намі зараз знаходзіцца ў Zoom, і тых, хто наш асінхронны глядач і будзе глядзець гэта ўсё пазней. Мы сёння на круглым стале пра тое, ці Вялікае княства Літоўскае было беларускай, ці ёсць беларускай дзяржавай. І гэты круглы стол, ён арганізаваны арганізацыяй Science at Risk Emergency Office. Гэта берлінская арганізацыя, якая займаецца дапамогай і падтрымкай навукоўцаў, якія апынуліся ў стане рызыкі, тых беларускіх навукоўцаў, якія былі вымушаныя перапыніць сваю навуковую дзейнасць ці з'ехаць з краіны. І мы спрабуем падтрымаць іх рознымі метадамі. Адзін з іх гэта прадставіць такую бяспечную прастору, каб працягнуць навуковы дыялог і падзяліцца сваімі ідэямі з гледачамі, якія таксама знаходзяцца ў розных кропках свету, не толькі ў Беларусі. Я зараз адпраўлю ў чат спасылку на наш сайт. Калі вы самі з'яўляецеся чалавекам, які мог бы скарыстацца нашай праграмай, ці ведаеце кагосьці, каму яна магла б дапамагчы. Я таксама скажу, што мы дапамагаем не толькі гісторыкам, усім навукоўцам з любых дысцыплін і палей. Вось вы можаце на сайце даведацца ўсю інфармацыю пра нас і перадаць гэту інфармацыю камусьці, каму яна таксама можа дапамагчы. Вось. І сёння мы таксама робім такое мерапрыемства. Я скажу толькі, што ідзе запіс. Запіс пазней будзе выкладзены на YouTube-канал партнёра нашага мерапрыемства сёння Беларускага інстытуту ў Празе. І можна будзе пазней там паглядзець. І таксама, калі у вас ёсць пытанні, заўвагі, каментары да дакладчыкаў, мы вырашылі, што лягчэй будзе, калі вы будзеце пісаць іх таксама ў чат. Вось тут унізе вы можаце пабачыць, ёсць такое акенца пытанні і адказы. Вось, і туды можна будзе пісаць вашы пытанні. І я перадаю слова мадэратаркі сённяшняга мерапрыемства, кандыдату гістарычных навук і заснавальніцы і старшыні Беларускага інстытуту ў Празе Ніне Скап'ян. Ніна, калі ласка. Дзякуй, вітаю ўсіх шаноўных калег, перш за ўсё, шаноўных гледачоў, магчыма, слухачоў. Вельмі рада ўсіх вітаць на нашай сённяшняй дыскусіі, якая прысвечана бадай адной з самых складаных для сучасных беларускіх даследчыкаў гісторыі Вялікага княства Літоўскага тэмы, а менавіта працэсу ўтварэння ВКЛ. Сёння ў нашай дыскусіі прымае удзел доктар гістарычных навук Александр Груша, кандыдат гістарычных навук Васіль Варонін і кандыдат гістарычных навук Мікола Волкаў. Як было заяўлена ў анонсе, да абмеркавання выносіцца пытанне па працэсе дзяржаўнага будаўніцтва Вялікага княства Літоўскага, а менавіта ролі і месцы беларускага этнасу ў фарміраванні дзяржаўнасці. У свеце заўсёды ідзе барацьба за мінулае. Многія народы імкнуцца зрабіць сваё мінулае, сваю гісторыю як мага даўжэй, і таму не дзіўна, што час ад часу адбываецца сутыкненні, асабліва ў моманце, калі гісторыя сучасных народаў і дзяржаў перакрыжоўваюцца. І асабліва яскрава гэта бачна ў Еўропе, дзе ў многіх суседніх народаў было агульнае мінулае. Пасля, калі кожны з народаў стварае сваю гісторыю, сваё мінулае з уласнага пункту гледжання, вось гэтая агульнасць і становіцца прадметам спрэчак і дыскусій, якія часта выходзяць па-за межы навуковага дыскурсу. Таму што мы фарміруем нашу будучыню на падставе мінулага вопыту, ці на падставе таго, як мы разумеем гэты мінулы вопыт, а менавіта гістарычную мінуласць. І вось адным з такіх спрэчных момантаў у агульнай гісторыі беларусаў і літоўцаў стала вызначэнне месца беларускага этнасу ў Вялікім княстве Літоўскім.
фрагментарнасць і малая захаванасць крыніц прывяла да шырокай палітры гіпотэз, якія былі выгадныя таму ці іншаму боку. І літоўцы, і беларусы валодаюць вялікім княствам літоўскім як сваёй дзяржавай, і каб абгрунтаваць сваё права на спадчыну, у пэўны час імкнуліся даказаць, што ВКЛ было з самага пачатку адпаведна літоўскім ці адпаведна беларускім. І вось, не паглыбляючыся ў глыбокі аналіз гістарыяграфіі, я хацела бы звярнуцца да калег, каб пацікавіцца іх меркаваннем наконт таго, а што было беларускага у новастворанай дзяржаве. Ну і ці можна вылучыць нейкія перыяды? Беларускі элемент быў асноўны, ці літоўскі был элемент асноўны? І ці ўвогуле трэба пры разглядзе пытання, пры фарміраванні дзяржаўнасці засяроджвацца на вызначэнні этнічнага чынніку? Калі ласка, я думаю, што пачне, напэўна, адказ на гэта пытанне шаноўны Александр Груша. Да, добрый день, коллеги. Да, действительно, мы сегодня попробуем рассмотреть достаточно интересный вопрос, интересный не только с точки зрения какого-то общественного мнения и науки. Сразу перейду к вопросам. Хочу оговориться. Беларусь XI-первой половины XVI века – это не то же самое, что и современная Беларусь, как некая гомогенная общность с определенными границами, самосознанием, гражданской идеологией, символами культуры и так далее, и так далее. Такой Беларуси не было в то время, так же, как и не было ни Германии, ни Италии, ни Франции, ни других стран, в том числе и наших соседок – Литвы, Латвии, Эстонии, Украины. В указанное время Беларусь представляла собой совокупность определенных общностей с разным устройством, с разной степенью внешней и внутренней интеграции. Вообще историю любого современного народа можно сравнить с большой рекой, в воды которой вливают свои воды многочисленные притоки, которые имеют свои истоки, свой путь движения к этой большой реке, в конце концов, какое-то определенное место, где они в эту большую реку впадают. Так вот, если Беларусь сравнивать с этой большой рекой, то Полоцк, Витебск, Минск, Пинск, Туров, Гомель, Кричев и другие города и регионы – это притоки, имеющие свои истоки, которые искали и нашли в конечном своем пути место, устье в большую реку под названием Беларусь. Между тем существует прямая и генеалогическая, и культурная преемственность между теми общностями, которые существовали в указанное время, и современной страной. Отвечая на вопрос, что было белорусского в новосозданном государстве, свой ответ сформулирую таким образом. Белорусскими были общности, локальные экономики с их городами, право с их доктриной старины, структуры власти, суда, управления, свои святыни, небесные покровители, были свои элиты, которые держали в своих руках культурную, социальную власть, являлись хранителями коллективного опыта и знаний, блюстителями местных порядков. В конце концов, была и внешняя политика, поскольку Великое княжество Литовское, так же, как и те общности, о которых я говорил, не было унитарным государством, и политические отношения Великого княжества Литовского на протяжении длительного времени это в значительной мере отношения не между Великим князем Литовским и подданными, а отношения между разными землями. Литовской землей, об этом я буду позже говорить, и иными землями, как такими исторически сложившимися формированиями, регионами, которые существовали на территории Беларуси. В частности, хочу отметить так, что подданство тех, кто входил в общность, например, Полоцкой и Витебской земли, было не прямым, а территориальным, через землю. Они были в первую очередь палачанами, витеблянами и только затем подданными великого князя Литовского. Литовская земля во главе с великим князем Литовским с разной степенью
вмешивалась в жизнь различных общностей и с такой же степенью влияла на эти общности. И в распоряжении каждой из сторон, с одной стороны литовской земли и указанными землями с другой, существовал определенный набор средств и методов достижения политического консенсуса. Дзякуй вялікі. Васіль, калі ласка, вы згодны з гэтым, што гэта была сапраўды вось гэтая сукупнасць, што гэта толькі ў гэтым заключаўся гэты чыннік, і ці ўвогуле варта разглядаць гэты чыннік менавіта вось гэтай усходнеславянскай агульнасці, сукупнасці і вылучаць яго падчас вывучэння праблематыкі па ўтварэнні новой державы Великокняства Литовского? Добра, дзякую. Я прапанаваў бы зірнуць на гэтую праблему крыху магчыма з іншай перспектывы, з іншага ракурса. А менавіта я прапанаваў бы паспрабаваць пабудаваць наш погляд у сістэме каардынат не столькі сучасных, бо такая геапалітычная рэальнасць, як Беларусь, фактычна сфарміравалася толькі ў 20 стагоддзі. А калі паглядзець на гэтую сітуацыю з пункту гледжання гістарычнага той эпохі, якую мы з вами спрабуем разглядаць, неяк разумець, значит, 13-16 стагоддзя, сітуацыя этнічная, сітуацыя рэлігійная і так далей, яны адрозніваліся ад сучаснай. І з гэтага пункту гледжання я хацеў бы звярнуць увагу на тую тэрміналогію, якая выкарыстоўвалася ў той час, у тую эпоху. Яна таксама была зменлівай, яна таксама была такой гнуткай, але ўсё ж такі дастаткова добра прасочваецца, што ёсць у Вялікім княстве літоўскім такія супольнасці, як Літва і Русь. І гэта прасочваецца ўжо на дастаткова раннім этапе, ўжо з 13 і упэўнена з 14 стагоддзя. Так вось, у гэтай сістэме каардынат, з гэтага пункту гледжання, беларускія землі займалі такое унікальнае, на мой погляд, становішча. Бо тут мы назіраем, як на землях сучаснай Беларусі мы назіраем распаўсюджанне і назвы Літва, і назвы Русь адначасова. Прычым і ў плане этнічным, і ў плане, скажем так, геаграфічных, гісторыка-геаграфічных абласцей. Бо пад Літвой можна разумець і краіну, якая населена літоўцамі, і пад Літвой можна разумець і гісторыка-геаграфічную вобласць, якая не супадала з этнічнымі граніцамі рассялення літоўскага этнаса. Прыблізна тое ж самае з Руссю. Так вось, тут, гаворачы пра тыя праблемы, якія вынесены на сёння у нас на дыскусію, азначым, што частка тэрыторыі сучаснай Беларусі бясспрэчна называлася Руссю. Гэта тэрыторыі ў першую чаргу Падзвіння і Падняпроўя. Яны дастаткова упэўнена і на працягу доўгага часу фігуруюць пад назвай Русь. З іншага боку, тэрыторыі былі землі, якія былі населены літоўскім насельніцтвам і стабільна называліся Літвой. Гэта паўночны захад сучаснай Беларусі. Вось гэтая паласа, якая цягнецца ад Браслава прыблізна да Гродна. Гэтыя землі уваходзілі ў абшар той краіны, якая называлася Літвой. Так што, калі мы гаворым пра тэрыторыю сучаснай Беларусі, мы павінны мець на ўвазе і вось гэтую рэч. Яна на той час была падзелена паміж вось гэтымі дзвюма галоўнымі тэрытарыяльнымі структурнымі адзінкамі Вялікага княства Літоўскага. І яшчэ адна рэч, якую я таксама хацеў бы абазначыць, падкрэсліць. На працягу вельмі доўгага часу, практычна на працягу ўсяго перыяду існавання Вялікага княства Літоўскага, унутры гэтай дзяржавы не было выразнай мяжы паміж Руссю і Літвой. Не было адной агульнапрызнанай выразнай мяжы паміж гэтымі
дзвюма асноўнымі тэрытарыяльнымі адзінкамі Вялікага княства Літоўскага. Ну і на заканчэнне. Калі мы гаворым пра такія адзінкі, як геаграфічныя, этнічныя адзінкі, як Русь і Літва, трэба разумець, што хаця ў умоўным сэнсе, і калі мы гаворым пра нейкія гістарычныя там тытулы, назвы дзяржавы і так далей, гэтыя адзінкі выглядаюць як нешта такое монолитная и одностайная. На самой справе и Русь, и Литва гэта былі тэрыторыі раздробленыя, скажем так. Адзінства такого тэрытарыяльнага адзінства, што вось ёсць адзіная руская земля, ці ёсць адзіная літоўская земля, такое адзінства прасачыць напэўна нават нельга. Калі разумець пад гэтымі адзінкамі, калі мець на ўвазе, што гэта этнічныя адзінкі. Бо на самой справе і Русь складалася з рэгіёнаў, спачатку з княстваў, потым з ваяводстваў і так далей. І ў Літве было тое ж самае. Літва не была адзіным нейкім рэгіёнам. У Літве былі свае княствы, у Літве ці на той зямлі, якую пазней называлі Літвой, былі свае ўнутраныя нейкія краі, рэгіёны, кшталту так Мальшчанаў, Дзяволтвы і так далей, а пазней Літва складалася з розных ваяводстваў Віленскага, Троцкага. Так што гэта была вельмі такая складаная структура, тэрытарыяльная, палітычная. І калі мы гаворым пра вось гэтыя праблемы, мы павінны разумець іх складаны характар. Дякую вялікі. Я б хацела крышачку таксама змяніць оптыку, і можа гэта пытанне і аналагічнага кшталту будзе, але паглыбіцца да гарадской культуры. Гарады на пачатак фарміравання Вялікага княства Літоўскага, яны, хто жыў у гэтых гарадах? Насельніцтва якой этнічнай часткі пераважала? І наколькі нам важна гэта пры вывучэнні фарміравання Вялікага княства Літоўскага, наколькі нам неабходна звяртаць увагу на гэты чыннік, ці ён не з'яўляецца вызначальным падчас вывучэння працэсу палітычнага ўтварэння Вялікага княства Літоўскага? Калі ласка, Мікола Волкаў. Дякую, вялікі Ніна, дзякуй, рады ўсіх вітаць. Дазвольце, я для пачатку пагаджуся з калегамі, што паняцце Літва і Русь по сярэднявеччы, на пачатку ўтварэння Вялікага княства Літоўскага, нельга атаясамліваць з сучаснымі Рэспублікай Літвой і Рэспублікай Беларусь, умоўна кажучы. Нават з канцэпцыямі сучасных дзяржаў нельга атаясамліваць. І фактычна, назіраючы за гісторыю развіцця працэсаў этнічных, можна сказаць, в прынцыпе, што канцэпцыя Беларусі паўстала на аснове Русі, включёнай в Вялікае княства Літоўскае, а таксама на аснове славянізаванай часткі балтаў, а гэта славянізацыя ці латынізацыя адбылася якраз у час існавання гэтага Вялікага княства Літоўскага. І в прынцыпе, на падставе гарадоў, пра якія ўжо я б хацеў паказаць такі цікавы момант узаемадзеяння тых культур. І я еще коллег, дарэчы, на будучае хацеў пытанне закінуць. Вось якраз рыхтуючыся до нашага семінару, я задаўся пытаннем, ці мы ведаем паняцці Літва, Русь, Русін, Літвін, прычым Літвін называецца у тым ліку рускай, ці старабеларускай мове. Ці бачылі калегі паняцце літовец в старабеларускай мове? Гэта пытанне на будучыню, таму што калі мы спрабуем рэальна сэнсаваць тагачасна, нам трэба і адпаведнымі паняццямі карыстацца. Вось, таму, як мне падаецца, паняцце якраз літовец, яго карэктна якраз ужываць в адносінах да сучаснай Літвы, сучасных літоўцаў. Вось, але я папрашу вашу увагу звярнуць на прэзентацыю, якую падрыхтаваў, дакладней на шэраг карт, і патлумачу тыя моманты, якія я хацеў абазначыць. Значыцца, першая карта гэта, адразу патлумачу, тут мы бачым границы 1569 года пасля Люблінскай і бачым, фактычна сучасная Беларусь і Літва, плюс я тут пазначыў сучасныя граніцы, каб можна уявіць, што для мяне было важна паказаць на падставе гэтай карты. Я ўзяў два культы.
Святого Миколая и Святой Параскевы Пятницы. Чему гэты два? Потому что они были связаны з гандлем. Адпаведна, фіксуючы гэтыя культы ў гарадах, якія існавалі да пачатку 16 стагоддзя, мы можем зрабіць некаторую рефлексію адносна сітуацыі ў познім сярэднявеччы, а дакладней аб развіцці якраз аб урбанізацыі в той час, в 14-15 стагоддзе, по яким у нас вельмі мала крыніц. І што на падставе гэтага можна пабачыць. Увогуле, ну і таксама я тут пазначыў месца размяшчэння церкваў і таксама замкі абазначыў. Чаму замкі? Тому што замкі гэта палітычныя цэнтры. І вось мы бачым, што вось гэтыя церквы Святого Миколая вельмі добра прывязваюцца да замкаў ці да палітычных цэнтраў Вялікага княства Літоўскага. Аб чым гэта сведчыць? Гэта сведчыць аб тым, што русіны, а менавіта, як разумееце, праваслаўныя церквы паўставалі іх намаганнямі, яны былі адной з тых груп, якая забяспечыла функцыянаванне вось гэтых палітычных цэнтраў і замкаў. І тут трэба адзначыць, што вось гэтыя рускія гарады ці у гэтых літоўскіх этнічных землях яны былі вельмі вялікія. У Вільні было 15-16 церкваў, у Троках 6 церкваў, мы ведаем, праваслаўных. Гэта сведчыць о памерах мясцовага насельніцтва. Важна яшчэ адзначыць, што калі мы размаўляем пра пачаткі якраз такі рускіх калоній в літоўскіх землях, часта рускія пачаткі Вільні выкарыстоўвалі ў 19 стагоддзі расійскай імперскай гістарыяграфіі. Яны пісалі, што нібыта рускія заснавалі Вільню, а пасля ўжо прыйшлі літоўцы. Все гарады яны пачынаюцца як цэнтры палітычнай улады. І это трэба разумець. А ўжо пасля к гэтым цэнтрам палітычным пачынаюць падсяляцца рамеснікі і купцы. Разам з тым трэба разумець, што купцы і рамеснікі русіны з'язджаліся ў тую ж самую Вільню не дзеля таго, што літоўскім князям было сумна, а дзеля таго, што гарады гэта насамрэч лагістыка дзяржавы. Это забеспячэнне і двара, і войска. Без гарадоў немагчыма збудаваць функцыянуючую дзяржаву, немагчыма забяспечыць палітычныя інстытуты. І менавіта таму мы ведаем пра заклік Гедыміна перасяляцца купцоў нямецкіх з ганзейскіх гарадоў у Літву, таму што ён хацеў пабудаваць устойлівую дзяржаву. Чаму так актыўна менавіта русіны включились в гэты працэс урбанізацыі в Літве? Справа ў тым, што варта разумець, што гарады это вельмі спецыфічны інстытут. Умоўна кажучы, гарады не з'яўляюцца пажаданні монарха, просто сабраўшы сялянства з навакольных мясцовасцей. Гарады гэта людзі з пэўнымі уменнямі і навыкамі. А гэты уменні і навыкі ў сярэднявеччы звычайна перадаваліся ад бацькі да сыну ці ў межах вузкай сацыяльнай групы. Адпаведна, стварыць горад на пустым месцы немагчыма. Трэба прыцягваць прафесійных умоўна гараджан. І Літва магла спадзявацца або на немцаў, напрыклад, мы прыгадаем польскую каланізацыю нямецкую в Польшчы, або на русін. І русіны якраз такі былі той рэкрутацыйнай базай для стварэння гарадоў у Літве. У гэтым плане, в прынцыпе, можна паспрабаваць і тлумачыць вялікі інтарэс Міндоўга да Новаградка. Новаградак як бы не быў палітычным цэнтрам, але ён быў той рэсурснай базай, якая дазваляла Міндоўгу узяць верх над сваімі канкурентамі сярод літоўскай эліты. І тут жа мы падыходзім да вось гэтага пытання асіміляцыі. Мы ведаем, многа ў літаратуры піша, што этнічныя граніцы Літвы сягалі ледзьве не да Менска, але в канцы 19 стагоддзя яны ўжо дайшлі пад самую Вільню. Пытанне, чаму адбывалася вось гэтая асіміляцыя літоўскага насельніцтва славянскім насельніцтвам, ну ці беларусамі фактычна. Тут у нас як бы няма такіх распрацаваных тэорый і навукі на гэты конт, а важна звярнуць увагу на менавіта на ўплыў культурных гарадоў, якія маглі забяспечыць гэты пераход літоўскага насельніцтва на дыялекты беларускія. І яшчэ шэраг карт хочу паказаць. Тут я хацеў іншы феномен паказаць, на іншы феномен ваш звярнуць увагу. Гэта так званая вялікая каланізацыя. Тэрмін, які сфармуляваў Лавмянскі. Звярніце увагу, вось тут вось церквы захаваліся, і звярніце увагу на чорныя крыжыкі. Гэта паказаныя прыватнаўласніцкія касцёлы, заснаваныя літоўскімі панамі ў
15 стагоддзі. Дані я браў як бы з літоўскіх даследчыкаў Петраўскаса і Кловаса, так што тут як бы можете быць упэўнены, што няма падтасовак, але і вы бачыце, што большасць гэтых касцёлаў паўстала якраз на сучасных беларускіх землях. Аб чым гэта сведчыць? Гэта не сведчыць аб тым, што тут была Літва. Гэта сведчыць якраз пра той так званы працэс вялікай каланізацыі, які пачаўся пры Вітаўце, калі Вітаўт пачаў раздаваць баярам землі, і землі раздаваліся на памежных участках. Умоўна кажучы, не забіралі у русінаў землю, а раздавалі на в памежных пушчах паміж Руссю і Літвой. І такім чынам вось гэта вот баярства, оно рушыло, баярства літоўскае, оно рушыло в бок Русі, і мы бачым вось такое пераемнасць гэтых пачынаецца, і гэта як бы стымулявала пераемнасць і культурныя сувязі, у тым ліку стымулявала рутынізацыю гэтага самае баярства, і у тым ліку як бы на таго ж самого Лаўмянскага прыгадваючы, які піша, што паводле перапіса 1528 года 80% усёй шляхты была каталікамі. То есть фактычна, калі мы можем казаць, што яны былі літоўцамі, але все гэтыя каталікі паходзілі ўжо не з самой этнічнай Літвы, а, ну, канешне, з самой этнічнай Літвы было шмат, але ўжо з многіх рускіх зямель, дзе яны ўжо маглі страціць, умоўна кажучы, свае этнічныя прыкметы, літоўскую размаўляць на розных беларускіх дыялектах. І тут яшчэ хочу звярнуць на цікавы момант увагу. Гэта таксама вот працяг той же самай эпохі вялікай каланізацыі. Тут уже вы бачыце касцёлы, дадаў першай паловы 16 стагоддзя і абазначыў таксама замкі. Бачыце, вось гэта маштабнае замкавае будаўніцтва, яна якраз была звязана з гэтым рэгіёнам паміж, умоўна кажучы, паміж Менскам і Вільняй. Такім чынам мы бачым вось гэтыя, на падставе гэтых прыватных замкаў мы бачым тэрыторыю, дзе ствараліся вось гэтыя магнацкія латыфунды. Чаму я звяртаю на это увагу? Таму што мы гаворым пра палітычную эліту, а менавіта палітычная эліта і складала саму дзяржаву. Ну і бачыце, калі браць чыста сучасную Беларусь, то в Беларусі як бы замкавая спадчына Вялікае княства Літоўскае, она прадстаўлена, ну, просто вельмі выразна. Вось на гэтым я трошки зацягну свой доклад, адказ спыню і перадам слова калегам. Дзякуй. Вялікі дзякуй. Я якраз таки мяне як бы схапіла думка, што мы плаўна перацякаем якраз таки да пытання таго, да ролі элітаў, чые былі эліты, і ці гэта вялікая каланізацыя, ці не была яна вялікай каталізацыяй, і што дало літоўскай уладзе далучэнне да свайго ядра. Першае, што выцякае з міні-прэзентацыі шаноўнага калегі, гэта тое, што перш за ўсё дало гарады як рэсурсную базу. А што дало яшчэ вось гэтай сімбіятычная прырода Великого княства? На мой взгляд, существовало понятие «литовская земля», оно зафиксировано источниками, было литовское княжение, то есть было достаточно компактная, четко очерченная, ну, более-менее четко очерченная территория, которая называлась Литва, литовская земля, литовское княжение. Кстати, потом, позже, в 16 столетии, оно чаще именуется как Великое княжество Литовское в узком смысле этого слова. Я, кстати, хотел бы еще, может быть, прежде чем я перейду к вопросам о том, что дало Великому княжеству Литовскому присоединение белорусской территории, еще вернусь к вопросу о том, что можно ли выделить, допустим, периоды, когда преобладал белорусский элемент, когда литовский. Кажется, мы косвенно затронули этот вопрос. Вот дело в том, что тут очень важно определиться с тем, что мы кладем в основу вот этого определения литовскости, белорусскости. Если говорить, допустим, о экономике, то по количеству населения, которое было задействовано в экономику, ну, если выражаться современной терминологией, о вкладе в экономику этого населения, то есть в производство неких материальных благ, в торговлю, то, конечно, тут преобладал белорусский, точнее, белорусско-украинский элемент.
Но если речь вести о политическом доминировании, о политическом главенстве, то до 40-х годов 16-го столетия, когда началась мощная такая политическая перезагрузка общества, стал функционировать Сейм, то бесспорно литовский компонент главенствовал. Так сложилось исторически. Дело в том, что в период продолжительной войны с Тевтонским орденом с 1283 по 1410 год Великая княжеская власть достаточно окрепла, она создала мощную систему военной организации. И Литва и Жемойц, вот как два вот этих вот литовских региона, превратились в регионы с самым большим количеством представителей военнослужебного класса, причем сохраняя вот эти позиции, в том числе в XVI веке. В этом достаточно легко убедиться, если произвести определенные подсчеты по попису войска Великого княжества Литовского 1528 года. Власть над Литвой, естественно, сулила ее обладателю могущества, что позволяло великому князю Литовскому в том числе диктовать свою волю землям и князьям, в том числе Руси. Поэтому те представители правящего рода, которые стремились добиться главенства, они стремились и обладать литовской землей. Так, например, поступил тот же князь Альгерд, который перебрался из Витебска именно в Литву. Ничего из ничего не бывает. И неизвестно, как бы сложилась геополитическая ситуация, какой бы из регионов не стал главенствовать вот в этом новом политическом образовании, которое мы называем Великое княжество Литовское. Если, например, Тевтонский орден поставил своей целью не крещение литовцев, а обращение в католическую веру схизматиков, то есть православных. Таким регионом мог стать и Новогородок, таким регионом мог стать, скорее всего, даже и Полоцк. Но основной удар орден направил на язычников. Это был вызов, ответом на который стало создание мощных военно-политических структур. И это, кстати, замечательный пример того, как внешний фактор вызывает серьезные внутренние изменения. Но тут мы зададимся вопросом, а что важнее, политические структуры, экономические структуры, какие-то другие? Важно в одинаковой степени все это, потому что существование государства нельзя рассматривать только в понятиях и захвата, покорения, господства, подчинения, доминирования, повиновения. Государство – это живой организм, способный самоподдерживать свое существование. И в этом существовании важно все. И вооруженные силы, и политическая власть, и экономика, и, в конце концов, консенсус между политической властью и обществом. Кстати, относительно этнического фактора формирования Великого княжества Литовского. Да, мы должны учитывать этнический фактор, поскольку те мощные, как я их определяю, но на самом деле все говорит именно об этом, военно-политические структуры создавались именно в той общности, которую источники называют Литва. Именно эта Литва давала, из этой Литвы черпали военную экономическую силу литовские князья. Если присмотреться к элите Великого княжества Литовского, то есть те, кто окружал непосредственно великого князя, кто давал ему советы, кто был в конце концов допущен к управлению государства, то это преимущественно литовские роды, потомков Кайликина, Валимунта, Остика, Гаштольда и так далее, и так далее. Но это преимущественно именно литовские роды. Поэтому в данном случае стоит, естественно, говорить о этническом факторе. И при этом, я думаю, мои коллеги согласятся с тем, что существует так же, как между современной Беларусью и теми общностями, которые представляли вот ту Беларусь в XI-XVI столетии, существует связь и генеалогическая, и культурная, так и между той Литвой и нынешней Литвой тоже существует подобная связь. Что касательно вопроса относительно того, что дала литовской власти присоединение к своему ядру белорусских земель, я понимаю, речь идет о первых десятилетиях существования Великого княжества Литовского, когда
К литовской земле, я скажу так, были присоединены белорусская Панемония и белорусское Подвинье. На мой взгляд, присоединение этих земель позволило литовской власти выработать и опробировать способы завоевания легитимности, то есть получения согласия населения, точнее элит, на эту власть. К чему сводились вот эти способы? Этим способом, мне кажется, стал договор, в общем и целом договор, согласно которому местные элиты признавали литовскую власть в обмен на полноценное осуществление ей правительственных функций, сохранение местного устройства и привычного уклада жизни. Этот договор был таким компромиссом, необходимым для выгодного взаимодействия, основанного на принципах рациональности. Причем эта рациональность сводилась к тому, что каждая из сторон допускала игнорирование какими-то традиционными установлениями ради достижения общей цели. Ну, например, местные элиты соглашались на то, что новая власть имеет другую веру, она представляет иные династии, но при этом она обязуется, допустим, не злоупотреблять своими прерогативами. И вот модель подобных отношений с игнорированием традиционных установлений демонстрируют летописные, в частности, источники, которые повествуют о взаимоотношениях Полоцка и Литвы. Где-то с 1250-х годов в Полоцке правил князь Ковтивил. Нам непонятно, был ли он язычником или он был католиком, потому что ранее есть летописные известия о том, что он принял все-таки крещение. Ну, его новгородский летописец называет добрым князем. Я думаю, что таким же добрым он являлся и для палачан. Когда он был убит в 1263 году его соперником, Литва посадила своего князя в Полоцке. Но при этом, как сказано в летописи, Литва мир взяша с палачанами. Это самое раннее свидетельство того, что Литва, навязывая Полоцку свою власть, все же вела с ним прямые переговоры, признавая политическую силу и субъектность палачан. Я бы сказал, что это была взаимная адаптация, которая создавала уникальное культурное, идеологическое и религиозное взаимодействие, которое стало залогом обновления каждой из сторон. Поэтому вопрос у меня все. Ну, мне падаецца, што тут якраз таки выплыла таких два блокі вялікіх, таму што адная рэч палітычная эліта і палітычны і двор вялікага князя літоўскага, які фарміруецца безумоўна з тут не можам нават гэта аспрэчваць з прадстаўнікоў літоўскіх родаў, так? А з іншага боку, вось гэтая аўтаномія і дамова, якая існавала паміж літоўскім ядром і усходнеславянскімі дзяржавамі. І мне падаецца, што вось вызначыць гэтую ролю паміж дагаворную ролю усходнеславян і літоўскай эліты якраз таки і дастаткова складана. Я хотела бы з падобным пытаннем звярнуцца да Васіля Вароніна. Як вы мяркуеце, усё ж таки гэта сапраўды насіла чыста палітычнае кіраўніцтва, насіла сапраўды чыста літоўскі характар, ці ўсё ж таки быў вялікі ўплыў і мясцовых эліт? Вось тое, што крышачку азначыў нам Александр Груша пра гэтыя дамовы, пра прыняцце, талерантнасць рэлігійную, іншую веру. Што ў гэтым рабілі ўсходнеславянскія дзяржавы? Дякую. Я таксама пачну свое выступление, короткое выступление з момента дыскусійнага. Да, конечно, понятие литовская земля была, беспрэчна, и Литва, и литовская земля, и подобные. Проблема в том, что гэтыя паняцці мелі розны сэнс, рознае значэнне. Одно са значэнняў, напрыклад, літоўская дзяржава. Пад літоўскай зямлёй часта разумелі літоўскую дзяржаву ў сэнсе вялікае княства літоўскае. Як сінонім выкарыстоўвалі як сінонім для вялікага княства літоўскага
Прычым і у тым ліку і як ядро дзяржавы, і дзяржава у вузкім сэнсе. Было таксама такое значэнне. Праблема ў тым, што нідзе на афіцыйным узроўні не акрэслены межы гэтай літоўскай зямлі. У наратыўных крыніцах, у апавядальных крыніцах, у розных аўтараў можна гэтыя межы так ці інакш прасачыць. Але на афіцыйным узроўні аж да там твораў Гваньіні ці Стрыкоўскага мы нідзе не знойдзем ніякіх дакладных звестак, дзе тая літоўская земля і дзе тыя рускія землі, скажем. У плане правядзення дакладных граніц, прывязкі да геаграфіі ці там да адміністрацыйных нейкіх адзінак. Я гэта меў на ўвазе у першую чаргу. А вось што датычыцца пашырэння літоўскай улады на землі рускія, у тым ліку на тэрыторыі сучаснай Беларусі, бясспрэчна, гэта давала літоўцам дастаткова многа, дастаткова шмат. У плане магутнасці дзяржавы пашырэнне яе тэрыторыі гэта вялікая справа. Вялікая дзяржава, нават слаба інтэграваная вялікая дзяржава, вялікая па тэрыторыі дзяржава мае значна больш магчымасцей, чым дзяржава маленькая і нават густа заселеная. Гэта важна з пункту гледжання правядзення шырокай палітыкі, стратэгічных такіх нейкіх захадаў і гэтак далей. Так што пашырэнне тэрыторыі ў разы. Вось гэта Вялікае княства літоўскага нават у першае дзесяцігоддзе яго існавання это мела вялікае значэнне для выжываемасці гэтай дзяржавы, для далейшае яе развіцця. Можна сказаць так, што калі б Вялікае княства літоўскае замкнулася толькі ў сваіх літоўскіх этнічных граніцах, тая дзяржава ніколі б не дасягнула той магутнасці і не мела б магчымасці праводзіць такую шырокую знешнюю палітыку, якую яна праводзіла, скажем, у тым жа 15 стагоддзі, калі дасягнула найбольшай магутнасці. І ўсё гэта ў многім за кошт вось гэтых усходнеславянскіх земель, не толькі беларускіх, зразумела. Тут мы не павінны адкідваць фактар украінскі, мы не павінны забывацца і пра тое, што частка сучасных расійскіх земель таксама уваходзіла ў склад дзяржавы. Але тым не менш беларускія землі яны знаходзіліся, як адзначыў у свой час, па-мойму, гэта адзначаў ці не Вацлаў Ластоўскі, як ядро ў гарэху. Яны знаходзяцца ў любым выпадку ў цэнтральнай частцы дзяржавы. Што б мы не лічылі гэтай цэнтральнай часткай. Беларускія тэрыторыі былі вось у цэнтры дзяржавы, літаральна ў цэнтральнай частцы дзяржавы. І ў стратэгічным плане адыгрывалі велізарную ролю. Што датычыцца вось працэсаў інтэграцыйных Літва-Русь, па лініі Літва-Русь. Тут сапраўды было правільна заўважана, што ўжо на самым раннім этапе, яшчэ ў 13 стагоддзі, пачаўся працэс інтэграцыі, прынамсі вярхушкі вось гэта баярства і княскай вярхушкі літоўскай і рускай. Сапраўды, вось згадываў тут Александр Рушы нам прыклады з Таўцівілам, полацкім князем літоўскага паходжання. Я таксама пару такіх прыкладаў прывяду. Напрыклад, вядома, што у яго акружэнні былі у тым ліку і палачане. Напрыклад, вядома, што менавіта полацкі баярын Пракопій прагаварыўся пра яго намер здзейсніць дзяржаўны пераварот і забіць, знішчыць забойцу Міндоўга. Кранету. Вось, менавіта полацкі баярын такім чынам уваходзіў у склад рады, найбліжэйшай рады Таўцівіла, дзе абмяркоўваліся ў тым ліку і такія пытанні. Так што это самае набліжанае кола. Зразумела, што гэта набліжанае кола уваходзілі літоўскія баяры, якія прыходзілі з князем у рускую зямлю і таксама утваралі там яго сацыяльную апору. Вось гэта важная рэч, разумець, што
Літоўскі князь, замацоўваючыся ў той ці іншай рускай тэрыторыі, на той ці іншай рускай тэрыторыі, горадзе, княстве, ён жа прыходзіў не адзін. Ён прыходзіў са сваімі набліжанымі, баярамі, дружынай, войскам, цэлым войскам, бо князь цэніцца ў першую чаргу як ваяр. І ў сувязі з гэтым велізарнае значэнне мае яго войска. Князь ваюе. У той час, у 13 стагоддзі і пазней, 14 стагоддзі, князь гэта ў першую чаргу ваяр. Яго справа абараняць інтарэсы свайго княства і сваіх падданых са зброяй у руках. За гэта яго ўласна і цэняць. А за гэта яго і прызнаюць князем. Калі ён не здольны выконваць гэтай свае функцыі абароны падданых, такога князя падданыя могуць, ну, лёгка-нелёгка, але папрасіць. І падданыя згодныя прызнаваць уладу з такога князя толькі тады, калі ён выконвае свае вось гэтыя функцыі абаронцы, функцыі абароны сваіх падданых. І літоўскія князі з гэтай функцыяй, трэба сказаць, добра спраўляліся. Гэта добра вядома і па тым часе, па 13 стагоддзі, і па пазнейшых часах. Літоўскіх князёў вельмі высока цанілі і ацэньвалі на Русі, вось у першую чаргу як вось людзей, здольных ваяваць і здольных абараняць інтарэсы свайго княства і сваіх падданых са зброяй у руках. І гэта пацвярджаецца шматлікімі фактамі з нашай гісторыі. Дзякуй вялікі. Мікола, што адбываецца ў гарадах? Ці, на ваш погляд, вось гэта якраз такі прыход князя з княжацкай дружыны, калі мы бярем, што гэта княжацкая дружына сфарміравана з літоўскага атачэння, яна нейкім чынам прыціскае мясцовае насельніцтва, ці усталёўвае свае парадкі, ці дастаткова хутка асімілюецца да вось гэтага гарадскога насельніцтва, якое з'яўляецца і рэсурснай базай адначасова, але ў тым, з іншага боку, гэта насельніцтва, якое хутчэй за ўсё напэўна размаўляе крышачку інакш, мае іншыя традыцыі, іншую веру, ўсё ж такі гэта хрысціяне, калі мы кажам пра перыяд перыяд ранняга Вялікага княства літоўскага, ну а пасля вось гэтае ўзаемадзеянне праваслаўныя каталікі. Да, я вставлю свои 5 копеек у гэтую дыскусію. Я на самой ад пачатку звярнуся да Александра Руша, што як бы мы не адмаўляем пераемнасці правы гістарычнай сучаснай Літвы на тую Літву, тому што само сабой зразумела, што яны хавалі мову, этнічны фактор і так далей. Просто размова аб тым, што як бы тая гістарычная Літва, яна часткова разышлася па спадчынах Беларусі, тому што значная частка асімілявана, і яшчэ не трэба забываць рабскі фактор, тому што калі мы зважаем пра лёс эліты Вялікага княства літоўскага па шляхту, то в канцы 19 стагоддзя яна в большай частцы была спланізавана і внесла свой значны внёсак у станаўленне сучаснай польскай нацыі, таму як бы тут яшчэ з гэтым трэба глядзець. А вось калі пра гарады, то я вашу звярну увагу, калі мы глядзім ввогуле на горадабудаўніцтва і тапаграфію гарадоў, менавіта Русі, куды пайшла Літва, то на замках остаются православные церквы, их отбудовывают литовские князі, некоторые из якіх переходят на православие. Мы не бачым істотных як бы зрухаў. Адзінае, што я апошні час заўважыў, в гарадах менавіта заходняй часткі, якая найраней была включена, трапіла пад уплыву Літвы, там трошки рынкі аддаляюцца ад замкаў. Хутчэй за ўсё замкі там уже жылі пад літоўскім правам, а гарады жылі пад рускім правам, там свая такая топаграфія з'яўляецца цікавая, але я вашу увагу звярну, каб зразумець рускі фактор. Ну, рускі мы дамовіліся, што мы возьмем гістарычнае паняцце гэтага слова, Русь як тагачасная. Каб зразумець фактор Русі для станаўлення Вялікага княства літоўскага, я звярну вашу увагу на суседнюю Польшчу. Мы як бы привыкли, што як бы Польша як бы з Европай на той же самой Русь, гэта далёка не так. Русь па сваім культурным патэнцыяле да позняга сярэднявечча была на вельмі высокім узроўні, і Польша, нават калі проста архітэктуру, то Польша не пераўзыходзіла Русь, я маю на ўвазе Кіеўскую Русь, па сваім культурным узроўні. Вось, і што дапамагло Польшчы істотна ўзняцца, ну вот хаця бы згадаем часы Казіміра Вялікага, то гэта вось так званы, які пазней апісваюцца працэс дранкнахост, а менавіта нямецкая каланізацыя, калі на польскія княствы вельмі шмат немцаў.
То есть пазней уже як бы в гістаграфіі 19-20 стагоддзя это было вельмі непрыемна прызнаваць, гэта зацінялася, гэта аддалялася і гэтак далей. Але гэта была каланізацыя непрымусовая, нібыта немцы там захоплівалі ў палякаў землі. Немцаў запрашалі самі палякі, дзеля чаго это рабілася, таму што гэтыя людзі падымалі эканоміку і культуру зусім на іншы ўзровень. Умоўна кажучы, будаўніцтва масавае мураваных замку пры Казіміры Вялікім было магчыма дзякуючы таму, што было шмат людзей, які ўмелі рабіць цэглу і класці цэглу. Што мы бачым у княстве літоўскім, это вельмі цікава, што калі Польшу цалкам закрыла вось гэта нямецкая права, нямецкая каланізацыя, і до конца 15 стагоддзя польскія гарады гавораць па-нямецку, пазней уже в 16-м яны былі асіміляваны, польская здамінавала. Што мы бачым, што вось гэтая нямецкая хваля, яна роўна становіцца на граніцах амаль што Вялікае княства літоўскае. Мы маем нямецкія калоніі в Бресце, в Гародні, в Вільні, ну і самая вялізная, напэўна, нямецкая калонія існавала в Коўне, дзе яны як бы найбольш паўплывалі на станаўленне горада. А так вось гэта русіны, яны цалкам стрымалі нямецкую, умоўна кажучы, гарадскую каланізацыю. Гэта аб чым сведчыць? Што якраз Русь в гэтым плане валодала вельмі значным патэнцыялам, і гэты значны патэнцыял Літва вельмі добра выкарыстала, што дазволіла ёй збудаваць такую маштабную дзяржаву в дастаткова кароткі тэрмін. Вось гэта мой адказ на гэта пытанне. Дзякуй. Калі мы ўсё ж такі больш завострана паглядзім на эліты, на палітычныя эліты, якія фарміраваліся ў Вялікім княстве літоўскім, і калі мы ўзгадваем працэс цэнтралізацыі дзяржавы, які пачынаецца там сярэдзіны 15 стагоддзя, якім чынам адбываецца урэшце вось гэта, я бы так сказала, учляненне гэтых усходнеславянскіх абласцей да адзінага цела, вось гэтага да адзінага цела, да адзінай дзяржавы, у які момант страчваюць усходнеславянскія тэрыторыі сваю аўтаномію ў межах Вялікага княства літоўскага. Чым гэта было выклікана? Александр Груша, калі ласка. Ну, касательно автономии. Дело в том, что когда мы рассматриваем такое понятие, как княжение, которое было очень много благодаря большому количеству детей Гедемина, то сама княжеская власть, она подразумевает автономию, поскольку князь – это в том числе и суверен. Вот на самом деле, то есть это составляющая княжеской власти. Поэтому я бы не сказал, что те земли, где появились литовские князья рода Гедемина, они потеряли вот эту автономию. Наоборот, они ее закрепили. Еще раз повторяю, потому что суверенитет – это непременная составляющая княжеской власти. И когда, например, Гедемин заявлял, что он, как король Литвы, имеет право предписывать, приказывать, миловать, казнить, допускать на территорию своей державы или не допускать, таким же правом обладали те князья, его сыновья и при его жизни, и после его смерти в своих княжениях. Но на какой момент я хочу обратить внимание? В понятиях того времени быть князем, княжить – это значит владеть городами, владеть селами, владеть властьми, людьми и землями. Но не стоит пугаться вот этого достаточно строгого определения, поскольку эти князья не были неограниченными властителями на данной территории. Они правили по старине, они подчинялись старине. И выразительным фактом того, что именно так было, свидетельствуют многочисленные случаи принятия князьями литовского правящего рода религии своих подданных.
Они поддерживали существующие институты власти, суда, управления, они подчинялись местным традициям. Вспомним, например, договор 1338 года, который заключал Гедемин с ливонским магистром. Контрагентами этого договора выступили в том числе витебский князь Альгер, полоцкий князь Глеб Наримон, а также представители Витебска и Полоцка. Это говорит о том, что палачане не потеряли свою субъектность, то есть они сохраняли свои существующие структуры. Более того, скажу так, приверженность старине – это факт и знак не просто взаимодействия князя с подданными, не просто приобщения к интересам этих подданных, это факт и знак консенсуса между ними и интеграции княжеской власти в местное общество. Князья окружали себя местной знатью, которую вознаграждали тем или иным способом. Они почитали и поддерживали местные культы. То есть в данном случае, в принципе, ничего не изменилось. Ход жизни, уклад жизни никак не изменился. И благодаря вот этой княжеской, хоть и литовской власти, данные политические образования обладали достаточно большой автономией. Если же говорить, допустим, о автономии земель без князей, то тогда, когда в силу тех или иных политических причин эти княжения были ликвидированы и туда были введены наместники, я бы обратил внимание на следующий факт. Как минимум последний трети 14 столетия Полоцк, полоцкая земля имела очень важные, достаточно серьезные нормы. Согласно тем привилеям, которые в письменном виде уже в то время издавали великие князья литовские, наместник, который пребывал в Полоцк, в первый же день своего пребывания в этом городе обязывался осуществлять следствие и суд только с участием местных бояр и мещан. И вторая достаточно серьезная норма: если кто из палачан провинится, его судили по местному своему региональному полоцкому праву. Напомню, что кроме военной функции у высшей власти была еще одна важная, вторая по значению, хотя в некоторых случаях и некоторых обстоятельствах это может быть даже первое по значению, это судебная прерогатива. Так вот, получается, что палачане делили власть, судебную власть с высшей властью, литовской властью верховного правителя Великого княжества Литовского. Я думаю, это достаточно красноречивый факт. Таким чином мы можем сказать, что у Вялікім княстве літоўскім яшчэ до 16 стагоддзя на тэрыторыі, з якімі былі заключаны дамовы там у 13 стагоддзі, заставаліся аўтаномнымі, так? Ну, дело в том, что когда мы говорим о договоре, то понятно, что это не какой-то там письменный договор, хотя на самом деле, опять же, с последней трети 14 столетия стали появляться некие докончания, причем в письменном виде, оформленные между верховными правителями и князьями. Вот. Это некий устный договор, который сохранялся благодаря традиции. То есть если это договор, если данный порядок вещей сохраняется какое-то время, он превращается в традицию, мощную традицию, которую нельзя было никак изменить, разве только в каких-то экстраординарных обстоятельствах. Да, некий договор был. Более того, я скажу так, понимаете, чтобы понять, как существовала вот эта договорная система, как существовала традиция и вообще, что лежит в основе этой традиции, мы должны иметь в виду следующий факт. Вот тут я полностью соглашусь с Василием Ворониным о том, что князь – это в первую очередь воин. Великий князь Литовский, глава государства – это тоже в первую очередь воин. И военный фактор непременно являлся одним из основных в процессе присоединения белорусских земель к ядру Великого княжества Литовского. Тут я вот что хочу отметить. Дело в том, что
власть великого князя легитимировала идеология военного победителя, то есть того, который в смертельной схватке доказал свое верховенство, свой авторитет и опыт. Это тот победитель, которому можно только подчиняться или, во всяком случае, дружить. И, кстати, его судебная прерогатива основывалась на том, что он, как, опять же, военный победитель, как мощный правитель, вот, лучше всего, эффективнее всего будет являться сувереном, поддерживая внутренний правопорядок. Ну, чтобы много и долго не говорить, я выскажу гипотезу, свою гипотезу. Впервые, кстати, я еще ее не оформил в письменном виде, нигде не опубликовал, вот, что присоединение белорусских земель, которые лежали на восток и юг от Литвы, от Литовской земли, вот, это факт военно-политического союза. На самом деле. Дело в том, что, как я уже говорил, на протяжении длительного периода Литва вела достаточно изнурительную войну с Тевтонским орденом. Она нуждалась, естественно, в ресурсах, военных ресурсах. Вот. Мы, как правило, говорим о том, что приобрели литовские князья на белорусской территории, дани, то есть в виде некой сельхозпродукции. На самом деле белорусские земли могли дать значительно больше литовским князьям, нежели всю вот эту сельхозпродукцию, которая, да, является важным источником вознаграждения военнослуживого класса, но, тем не менее, она абсолютно никак не решала вопросы, которые касались, причем первоочередные вопросы, которые касались восполнения потерь во время войны или увеличения воинства. Старая Русь дала нашим землям достаточно серьезно вооруженные силы. Ну, сами посудите, зачем надо было литовской власти истреблять белорусских князей, если их можно было более эффективно использовать в качестве своих союзников? То есть им дается какие-то определенные права, какие-то свободы в обмен на участие и помощь в военных операциях, которые проводили литовские князья. Ну, я не буду уже вдаваться в детали, но именно этот военно-политический союз, как мне кажется, и является объяснением, почему в белорусских землях сохранились локальные экономики, сохранились локальное право, сохранились элиты, святыни и так далее, и так далее. То есть, ну, фактически ничего не изменилось сравнительно с предыдущим периодом. Бесспорно, какие-то конфликты существовали, но конфликты существуют даже и в такой гомогенной среде. Вот. Бесспорно, они были, но они не имели какого-то решающего значения и не помешали, допустим, выстраивать отношения достаточно конструктивно, вот, и на протяжении длительного времени. Вот это все существовало, да, в виде вот некой такой договоренности между литовской элитой и элитой белорусских земель. Вот, это вошло в традицию, это стало, по сути дела, той традицией, которая и обновляла общество Великого княжества Литовское, разнообразное, разнокультурное и так далее, и так далее. Василий, скажите, калі ласка, ці можна тады вось пагадзіцца з меркаваннем калегі пра вось гэтую, я бы так сказала, симбиотичную культуру. Таким чынам вынікае, што вось захаванне гэтай аўтаноміі прывяло да такой асіміляцыі літоўскіх эліт усходнеславянскім насельніцтвам. Ці вы з гэтым згодны? І зрабіла такім чынам гэты эліты часткова, так бы мовіць, і беларускімі. Я спачатку некалькі слоў пра гэтай аўтаноміі скажу. Аўтаномія, сапраўды, калі іх можна так называць, землі з пэўнымі там правамі, асаблівымі аўтаномнымі правамі, яны сфарміраваліся на Русі яшчэ ў эпоху княства, значыць, дастаткова даўно. У далейшым вось былі выдадзены гэтыя абласныя прывілеі вялікіх князёў літоўскіх, пачынаючы там з Вітаўта і гэтак далей, пацвярджэнне іншымі вялікімі князямі літоўскімі.
Прычым гэтыя прывілеі былі выдадзены менавіта тым землям на Русі, якія мелі трывалыя такія і даўнія традыцыі княжскай дзяржаўнасці. Гэта Полацк, гэта Віцебск, Смаленск, Кіеў. Але калі мы гаворым пра Русь, мы не павінны забывацца, што вельмі падобныя парадкі, падобныя аўтаноміі існавалі не толькі на Русі. Падобнымі аўтаномнымі правамі карысталіся і іншыя землі Вялікага княства Літоўскага. Напрыклад, на Падляшшы это Драгічынская земля, Жамойцкая земля мела таксама прывілей, свой абласны прывілей там з 1440-х гадоў і гэтак далей. Так што гэта не была нейкая прэрагатыва і нейкая асаблівая рыса Русі. І асобнае пытанне, наколькі строга вытрымліваліся, наколькі строга прытрымліваліся гэтых аўтаномных правоў. Ці сапраўды яны так ужо дзейнічалі строга і ў поўным аб'ёме. У мяне, шчыра кажучы, вялікія сумненні на гэты конт, бо той же Полацкай і Віцебскай землях там гэтыя абласныя прывілеі малююць карціну настолькі шырокай аўтаноміі, што палачане і віцебляне ўжо могуць там самі сабе ледь не ваяводаў і намеснікаў выбіраць. У мяне вялікія сумненні на той конт, што гэта норма дзейнічала на практыцы. А што датычыцца інтэграцыі, шляху інтэграцыі знаці, я б сказаў так, што у Вялікім княстве Літоўскім гэты працэс інтэграцыі знаці вярхушкі ішоў. Збліжэнне літоўскай і рускай знаці адбывалася. Існавалі розныя механізмы. Гэта і змяшаныя шлюбы, гэта і валоданне маёмасцю супольнай, пераход маёнткаў ад сям'і да сям'і ў сувязі са шлюбамі. Гэта і ўдзел у агульных ваенных акцыях, вайна, што называецца, плячо да пляча, яна збліжае, это непазбежная рэч. Так што гэтыя працэсы адбываліся. Ці можам мы так ужо прама гаварыць пра тое, што гэта стала перадумовай фарміравання беларускага этнаса, беларускай этнічнай супольнасці? У нейкай ступені так. Але, канешне, да гэта ўсё не зводзіцца і нельга гаварыць толькі пра знаць, так? Таму што этнас у нашым сённяшнім разуменні гэта ўвесь народ. А калі мы гаворым пра народ сярэднявечны, гэта хутчэй народ палітычны. Вось гэтая самая знаць. Вось гэтая самая ваенна-палітычная вярхушка. Вось там гэтыя працэсы ішлі і раней за ўсё, і найбольш інтэнсіўна. На жаль, вось калі мы паглядзім на больш глыбінныя пласты насельніцтва, мяшчанства, сялянства, мы пазбаўлены такіх крыніц, якія дазваляюць рабіць нейкія вось такія важныя і проста высновы адносна таго, што там адбывалася ў плане этнічнай інтэграцыі ці дызінтэграцыі, ці стварэння нейкіх новых супольнасцей. На жаль, мы не валодаем такімі крыніцамі. Дзякуй вялікі за адказ. Магчыма, узнікла некая рэфлексія у Мікалая Волкава наконт аўтаноміі. Да, у меня адразу калі Александр Груша казаў пра далучэнне беларускіх зямель, у меня адразу ўзнікла пытанне, а як выглядала далучэнне беларускіх гарадоў Крэва і Ліда, Вялікае княства Літоўскае? Разумееце, к чему я верну, што Беларусь это паняцце сучаснае. Тут лепш карыстацца Русь і Літва, але это такая рэфлексія, калі мы пачынаем разважаць пра далучэнне беларускіх зямель. Я трошкі іншых пару заўваг хацеў сказаць. Мне здзівіла, калі разглядаць вось гэтую камунікацыю ў часы Альгерда паміж Крэва і Віцебскам, это два асноўныя цэнтры Альгерда, там вельмі цікавая рэч праглядаецца, што Альгерд будуе гэты шлях, якім ён звязвае гэтай свае вотчыны, пасля вотчыны Ягайлы, на які пераймаючы ўладу. Вось гэтая дарога ідзе, абыходзячы старажытна-рускія цэнтры. Не заходзіць, там есть такі момант, калі вы сабе ўявіце паміж Барысавам і Віцебскам. Дык вось паміж Барысавам і Віцебскам прямая дарога ідзе праз Лукомль. Дарога Альгерда не праходзіла праз Лукомль, она ішла на Абольцы і в абход выходзіла на Віцебск. Мы бачым такім чынам, што і таксама ў Менск не заходзіла, што
нібыта нават Альгерт, маючы военную силу, и ходили уже там и в Паўночную Русь, и так далей, яны не парушалі правы, умоўна кажучы, мясцовых. Ну, конечно, яны дамінавалі ім, але свае маршруты яны будавалі абыходчыны вотчыны мясцовых. Наконт інтэграцыі, ведаеце, што цікава, я прыгадаю часы Лівонскай вайны, адразу перад тым, як была створана Рэч Паспаліта, цікава, што в абароне ўсходніх зямель ад маскоўскага княства, нібыта ад праваслаўных, было задзейнічана якраз такі в большасці мясцовае насельніцтва і таксама праваслаўныя князі з іншых рэгіёнаў, напрыклад, Валыні, яны менавіта абаранялі гэтыя землі ад маскоўскай дзяржавы, праваслаўных сваіх нібыта аднаверцаў. І гэта паказвае на тое, што праваслаўныя ўжо к сярэдзіне 16 стагоддзя яны таксама цалкам успрымалі агульнадзяржаўныя інтарэсы, маглі за яго змагацца. І яшчэ ведаеце, што калі мы разважаем пра военную силу, любая ранняя держава ствараецца з дапамогай военной силы, и скажем, что літоўская держава таксама не пачалася не з мірных пагадненняў, а з крывавых падзей, калі знішчалася значная частка эліты, каб стварыць новае княства. Таму не дзіва, што калі Літва прыйшла на рускія землі, сучасныя беларускія, гэта была, канешне, военная сила, якая забяспечвала дамінаванне і парадак і пэўны мовы для жыцця. Не, але ў любым выпадку мы ўжо, мне падаецца, набліжаемся да нейкага лагічнага фіналу. Мы можам сказаць пра тое, з чаго і пачалі, што гэта нельга аспрэчваць, што гэта было сімбіятычнае суіснаванне, што гэта была доўгая дарога да утварэння новай дзяржавы, з цэнтралізацыяй дзяржавы. І, безумоўна, нягледзячы на тое, што ўвесь час у нас ідуць спрэчкі, пошук новых адказаў на старыя пытанні, вось, можна сказаць, што ўсё ж такі насельніцтва яно было аб'яднана, няхай і не па этнічнай прыкмеце, тое, што хочацца звычайна пачуць жыхарам 20-го і, не ведаю, 21-го стагоддзя. Зараз гэта становіцца ўсё, зноў вяртаецца актуальнасць гэтых этнічных нейкіх чыннікаў, але ўсё ж такі мы можам сказаць, што насельніцтва яно было аб'яднана па грамадзянскай прыкмеце. І беларускі праваслаўны, літоўскі каталік, не трэба таксама забывацца і пра тагачасных украінцаў, яны сябе лічылі перш за ўсё жыхарамі Вялікага княства літоўскага. Але напрыканцы мне хацелася б, каб кожны з удзельнікаў зрабіў такое падсумаванне для тых, хто цікавіцца гісторыяй перш за ўсё, для людзей, якія шукаюць адказы на пытанні, што дала Вялікае княства літоўскае сучасным беларусам, што можа знайсці сучасны беларус для сябе каштоўнага ў веданні гісторыі па ўтварэнні Вялікага княства літоўскага з 13 па 16 стагоддзя. Александр Груша, калі ласка, вам слово. Ну, я, прежде чем отвечу на этот вопрос, все-таки внесу какие-то уточнения. Вот Нина нас явно склоняла к ответу на вопрос, что были русины в политической власти, в Панахраде, они тоже были допущены к соучастию в управлении всем Великим княжеством Литовским, а не какими-то там отдельными землями. Ну, на самом деле, если проводить специальные исследования, в принципе, они есть, они присутствуют. Какие-то вопросы, они даже и не требуют каких-то специальных исследований. Можна я перепиню? Я хотела схилить того, что у тых автономиях и аннексах заставались русины, про элиту я не думала.
Нет, дело в том, что элита, местная элита, она и сохранялась, она и вырабатывала какие-то стратегии жизни местных обществ, вот на самом деле. Но так складывается ситуация, что, судя по всему, она и не стремилась, во всяком случае, очень активно в 15 столетии попасть, допустим, непосредственно в число непосредственных ближайших помощников великого князя. Там преобладали литовцы. Вот. Но зато в регионах, в землях, которую, кстати, я абсолютно не отождествляю с некой гомогенной общностью, как я сказал, это я отвечаю Миколе Волкову, с гомогенной общностью современных белорусов. Я же специально отметил вначале, что это была совокупность разных общностей с разной степенью интеграции внутри и вне, с разным устройством. Но потом это слилось в силу ряда исторических причин вот в эту одну большую реку, которую мы называем Беларусь. Пусть это там 19 век, пусть начало 20-го столетия, но бесспорно мы не можем сравнивать Беларусь, нынешнюю Беларусь того времени, как не можем говорить о том, что Германия, Италия, Франция, другие страны и другие народы и в XI веке были такие, какие они есть сейчас, разве только с некоторыми изменениями. Поэтому я на что хотел обратить внимание, что все-таки надо выделять какие-то определенные периоды, где-то до 15 столетия. Да, жизнь белорусов была сосредоточена в регионах. И, кстати, она была очень интенсивна и в физическом, и в духовном смысле. Вот. Рост городов. Вот, прирост населения. Кстати, количество церквей, которое тоже говорит очень о многом. Василий Воронин специально занимался вопросом церквей, монастырей в Полоцке, и он не даст мне ошибиться, если скажу, что в одном Полоцке их святынь, то есть церквей, монастырей было более 20. В Пинске около 30. 1,5 десятка. В Минске, да, даже 30. В Минске, несмотря на то, что сохранилось не очень большое количество документов, но где-то на начало 16 столетия их было около десятка. Вот. Это тоже говорит о достаточно серьезной интенсивной жизни. Поэтому надо выделять периоды. До 15 столетия и с начала 16 столетия, когда формируются такие дифференцированные социальные структуры во главе с великим князем. Вот. Тогда региональная жизнь уже становилась не столь престижной, все стремились ко двору. Кстати, это начало взлета русинов в составе ближайших помощников великого князя. Они начинали свою карьеру в составе высшей бюрократии. Припомню хотя бы примеры с сапегами, которые начали служить великому князю в качестве диаков, писарей. В конечном счете некоторые из них, наиболее выдающиеся, добились достаточно больших высот. Вот. Воеводских должностей, которые давали возможность войти в состав, если не наивысшей рады, то рады Великого княжества Литовского в широком смысле этого слова. Не отбирая время у наших коллег, скажу, что Великое княжество Литовское, я бы ее назвал, это государство белорусским, но также литовским и украинским. Вот. Это совместное государство, и я бы определил это государство как сложную, но конструктивную и гармоническую смесь разногласий и культурного согласия, уникальной политической и социальной организации, которая инкорпорировала разногласия. Вот. И в этом заслуга и власти, и общества, которые умели разрешать конфликты, преодолевать разногласия и недоверие, и самое главное, выстраивать взаимовыгодные и продуктивные отношения. Дякую вялікі. Васіль, і ваше меркаванне на гэты конт. Што беларусам, сучасным беларусам дае веданне гісторыі Вялікага княства Літоўскага і што яно прыносіць для сучаснага беларуса? Вялікае княства Літоўскае. Дзе там знайсці в ВКЛ Беларусь? Ну, можа, не веданне, я адкажу на тое пытанне, якое спачатку было пастаўлена, што дало беларусам і Беларусі Вялікае княства Літоўскае як пэўны гістарычны феномен.
Я б сказаў так, што галоўнае значэнне Вялікае княства Літоўскае для беларусаў галоўным значэннем з'яўляецца тое, што у эпоху і дзякуючы Вялікаму княству Літоўскаму сфарміраваўся беларускі этнас як такі. Справа ў тым, што ці прынамсі сфарміраваўся той падмурак беларускага этнаса, які потым прайшоў яшчэ, праўда, доўгую гістарычную дарогу, доўгі гістарычны шлях, але скончыўся ён фарміраваннем сучаснай беларускай нацыі. Я думаю, што не выпадковы той факт, што менавіта у Вялікім княстве Літоўскім, бадай упершыню за ўсю сваю гісторыю, беларускія землі знаходзіліся ў складзе адной дзяржавы. Менавіта Вялікае княства Літоўскае. Не выпадкова сучасная беларуская мова генетычна вядзе свой пачатак ад той рускай мовы, якой карысталіся ў Вялікім княстве Літоўскім, у тым ліку і на афіцыйным узроўні. І гэтак далей, гэтак далей, гэтак далей. Так што галоўнае значэнне Вялікага княства Літоўскага, гістарычнае значэнне Вялікага княства Літоўскага для Беларусі, я бачу менавіта ў гэтым. Гэта дзяржава, якая ў многім абумовіла працэс фарміравання беларускага этнаса. Дякую. Я передаю слово Миколе Волкову для падсумавання. Дзякую вялікі. Я дазволю сабе некалькі думак. Я цалкам пагаджуся з Васілем Варунінам, што абсалютна Вялікае княства Літоўскае ў сваіх граніцах і сварылася беларускі народ, беларускі этнас. Хацеў вашу увагу звярнуць яшчэ на асобу ўсім вядома Мітрафана Вікторовича Долна-Запольская, які напісаў першую акадэмічную гісторыю Беларусі. І, в прынцыпе, калі мы падумаем, хто такія донары, то донары – гэта менавіта тая літоўская шляхта, якая, калі мы паглядзім на понімы донары, то яны лакалізуюцца паміж Гародні, Менскам і Вільняй. То есть это, в прынцыпе, тая самая Літва. І вось гэты чалавек напісаў першую акадэмічную гісторыю Беларусі і паўплываў на тое, што в яго ўяўленні якраз граніцы Беларусі яны ўкладваліся ў граніцы Вялікага княства Літоўскага. Гэта я все веду к таму, што менавіта гэтая самая славянізаваная Літва яна і была адным з рукавікоў стварэння вось гэтай Беларусі. Вось што для сучасных важна в гісторыі Вялікага княства Літоўскага, то гэта, конечно, тое, што Вялікае княства гэта, конечно, такая дзяржава, дзе розныя этнасы фенаменальна ўмелі супрацоўнічаць між сабой. І, напрыклад, вельмі цікава, што мы не бачым, пасля стварэння дзяржавы з 14 стагоддзя мы не бачым ніякіх этнічных канфліктаў паміж літоўцамі і беларусамі. Гэта вельмі дзіўна. Насамрэч вельмі складана даследаваць, якім чынам адбывалася так, вельмі цікава. І робячы некую перспектыву на сучаснасць, дакладней сучаснасць, параўноўваючы тут. Зараз мы бачым, які свет робіцца вялікім, і што ўменне супрацоўнічаць і разумець розныя культуры – это вельмі важна. І вось нашы продкі, жывучы в гэтым Вялікім княстве Літоўскім, гэтай здольнасцю валодалі. Вось і таксама, што важна менавіта для беларусаў, што зрабіла этнас, гэта менавіта дамінаванне гэтай рускай культуры. То есть при тым, што Літва, літоўцы, вось гэта эліта, якая была літоўскамоўная, яна стварыла гэту дзяржаву, все адно перамагла вось гэта руская культура. На падставе гэтай рускай культуры часткі асіміляванай Літвы утварылася супольнасць, якая в дальнейшым стал называть себя беларускім народам. І вось гэта менавіта ўплыў Літвы, ўплыў культуры на стварэнне дзяржавы, ён вельмі важны. Ён таксама важны цяпер для сучаснай Беларусі, калі мы разважаем над геапалітычнымі працэсамі, над вайсковасцю, ваеннай справай і гэтак далей. Не трэба забываць пра культуру, і трэба культуру выводзіць на вельмі высокі ўзровень, каб забяспечыць існаванне дзяржавы і народа. Такім чынам можам падсумаваць, што, па-першае, Вялікае княства Літоўскае гэта было шматгалоснае, поліэтнічнае утварэнне, якое дало
дало штуршок для развіцця некалькіх сучасных мадэрных нацый, у тым ліку як беларусаў, літоўцаў, украінцаў. Гэта дзяржава, якая дала падмурак для фарміравання сучаснай беларускай нацыі. Менавіта там мы таксама звяртаемся да крыніц нашай ідэнтычнасці, беларускай сучаснай ідэнтычнасці. І, канешне, тое, што зазначыў Мікола Волкаў, гэта уменне суіснаваць у розных культурах, размаўляць на розных мовах і знаходзіць кантакты, знаходзіць кансэнсус. І я цябе бы добавила, што для мяне Вялікае княства Літоўскага гэта перш за ўсё прыклад таго, што беларусы спрадвеку былі ўключаны ў агульнаеўрапейскую сям'ю, і ў складзе Вялікага княства Літоўскага перажывалі аналагічныя працэсы, якія адбываліся на тэрыторыі ўсёй Еўропы па фарміраванні ўсіх сучасных мадэрных дзяржаў, якія таксама у 19-20 стагоддзі, фарміруючы ўжо сваю гістарычную канцэпцыю, мусілі таксама звяртацца і акуратна абыходзіцца з гістарычнай мінуласцю, таму што у кожнага гістарычная мінуласць была звязана з суіснаваннем розных сучасных народаў і розных сучасных этнік. У нас засталося некалькі хвілін для таго, каб удзельнікі сённяшняга круглага стола маглі задаць некалькі пытанняў дакладчыкам. Калі ласка, калі ўзніклі нейкія пытанні ці нейкія развагі, пішыце у чат, і абавязкова мы вам адкажам. Падобна, што толькі пытанне наконт запісу. Ці будзе запіс? Пытанне толькі наконт запісу. На жаль, я толькі праз некалькі хвілін змагу даць адказ на гэтае пытанне. Ці я бы так сказала, калі ласка, падпішыцеся на старонку на фейсбуку інстытута, і зараз я тады дам спасылку, і мы там зробім анонс наконт запісу. Хвіліначку, я зараз дам спасылку на інстытут. Калі ласка, задавайце пытанні. Так, да ўсіх дакладчыках. У апошнія гады з'явіліся дзве гісторыі беларускай дзяржаўнасці. У акадэмічным выданні Вялікае княства Літоўскае прадстаўлена як самабытная гістарычная форма дзяржаўнасці, створаная продкамі беларусаў і літоўцаў, адпаведна сімбіятычная прырода. У выданні пад рэдакцыяй Ігора Марзулюка Вялікае княства Літоўскае разглядаецца як поліэтнічная феадальная дзяржава ўсходняй Еўропы, новая форма супольнай дзяржаўнасці, якую, аб'яднаўшыся, стварылі беларускія землі Русі і Балцкая Літва. Як вы ставіцеся да гэтых характарыстык? Александр Груша. Ну, в принципе, я не возражаю у меня нет возражений относительно этих характеристик, но я не скажу разве только, что тут есть какая-то новизна. В принципе, об этом белорусские историки относительно самобытной исторической формы государственности. Я и сам подчеркивал, когда отвечал на последний вопрос, что это действительно уникальное образование, во всяком случае, для Центральной и Восточной Европы. Если говорить, допустим, о всей Европе, то был еще один аналог Великому княжеству Литовскому, это Иберия. Вот. В принципе, мы можем подбирать разные слова для обозначения тех или иных смыслов. Тут подобраны именно эти слова. Я с ними соглашусь. Эту формулировку можно выразить немножечко иначе, точнее, эти смыслы передать немножечко иначе. Вот, но смысл останется тот же. То есть, ну, в принципе, возражений нет. Я готов согласиться с каждым из этих определений. Вот. Тут и нет между этими определениями какой-то существенной принципиальной разницы. Это мой ответ на вопрос. Калі ласка, Василь Воронин.
Я таксама лічу, што вялікіх разыходжанняў, хоць яны тут і па-рознаму сфармуляваны, гэтыя канцэптуальныя погляды, вялікіх разыходжанняў няма. Падкрэслена, што гэта дзяржава шматэтнічная, падкрэслена, што яна створана продкамі беларусаў, сучасных беларусаў і літоўцаў. Ну, я б сказаў, што я б фармуляваў гэта ўсё ж такі, выкарыстоўваў бы неяк вось гэтую русінскасць, таму што беларусаў на той час у аформленым выглядзе не было, і незразумела, што гэта разумеецца пад беларусамі для, скажем, 13 стагоддзя. Ну, але з пункту гледжання такого паліталагічна афарбаванага погляда, які даюць гісторыкі палітычна ангажаваныя, яны маюць на гэта права, скажем так. Гэта погляд хутчэй з 21 стагоддзя, але для мяне, як для гісторыка, якіх займаецца крыху ранейшымі часамі, ранейшымі перыядамі, для мяне больш цікавым быў бы погляд, які больш укарэнены у тую рэальнасць, у рэальнасць позняе сярэднявечча, ранняга новага часу. Мікола, калі ласка. Да, я насамрэч в таких формулёўках бачу одну вялікую праблему, што беларускія землі, як бы яны існавалі спакон векоў, як бы нібыта землі яны існавалі спакон векоў, насамрэч, як бы асноўная праблема для мяне в разуменні, як это атаясамліваць, тым, што Беларусь як канцэпцыя это 19 стагоддзе, сучасная канцэпцыя это 19 стагоддзе, і між іншым гэтая праблема была важная і крытычна складаная, разумею, у тым ліку для польскіх інтэлектуалаў. Так, Мікола знік. Я не ведаю, ці астатнія чуюць. Пакуль што чуем, так, і бачым. Калі я яшчэ адказала на гэтае пытанне, мне падаецца, што тут увогуле, па-першае, я згаджаюся з калегамі наконт таго, што нам усё ж такі трэба глядзець на гістарычныя рэаліі тагачасныя, і што гэта канструкт 21 стагоддзя, 20-го, 21-го. Тут толькі можна, я не ведаю, паспрачацца па новай формы супольнай дзяржаўнасці. Я не разумею, што пад гэтым разумеецца проста, таму што якая новая форма? Вось, дзяржаўнасць, яна і ёсць дзяржаўнасць, а што тут, у чым тут форма толькі ў тым, што два этнічных элемента ўтвараюць нешта новага. Так прабачайся, у нас уся Еўропа верхняга сярэднявечна аб'ядноўваецца па некалькіх этнічных чынніках і ствараюць свае дзяржаўныя ўтварэнні. Я ў гэтым не бачу ніякай вялікай самабытнасці. Калі яшчэ ёсць пытанні, калі ласка, задавайце. Я думаю, што ў нас зусім мала часу застаецца, уже з'явіліся калегі с Science at the Risk. Так, Микола, калі ласка. Нина, с дозволу, меня просто отключила, я не поспел договорить. Я хотел просто додать, что мне подается проблема концепции истории Беларуси, як мне, як гісторыку, падаецца в тым, што мы якраз, калі мы разглядаем, як становілася Беларусь, то яна якраз таки паўстала на рэштках Великого княства Литовского, вобравши в себе Русь, якая там была, и частку Литвы, а не просто умовные Кривичи, Дрыговичи и Радимичи створили Беларусь. Кривичи, Дрыговичи и Радимичи не створили некой Беларуси, а вот Великое княство Литовское, она фактично и створила Беларусь. И сама концепция Беларуси, между прочим, повстала в межах Великого княства Литовского. Симбиотичная держава. Так, Александр Груша, калі ласка. Если время есть, конечно. Если нет, я тогда не буду никаких комментариев давать. Уважаемые коллеги, говоря о Великом княжестве Литовском и создании белорусского этноса, давайте не будем забывать, что история Беларуси, политическая история Беларуси начинается еще задолго до возникновения Великого княжества Литовского. Мы почему-то говорим о автономиях, о землях, о их правах,
правах с доктриной старины, элитах и так далее, но забываем, что эти элиты образовались еще до Великого княжества Литовского. Ну вот. Вторая половина X столетия, тогда, когда можно говорить о таком политическом сообществе, как Полоцкая земля. Вот. У литовцев не было еще государственности, тогда, когда появились первые формы государственности, некие политические структуры, ну, условно назовем их какими-то политиями. Вот. Они существовали до этого, до возникновения Великого княжества Литовского уже 4 столетия. Вот. Поэтому, если говорим о создании и формировании белорусского этноса, то давайте не будем забывать про этот период. Допустим, не было каких-то политических самостоятельных структур у Турова, не было, допустим, таких ярко выраженных, в принципе, структур у городов Верхнего Понемонья. Но, тем не менее, они тоже, как притоки большой реки, влились в эту Беларусь. И эти регионы, опять же, как политии, они тоже возникли до Великого княжества Литовского. Поэтому эти 4, 3, 2 столетия – это тоже достаточно мощные плиты и прочные кирпичики в формировании белорусского этноса. Так же, как и история Украины тоже не начинается, далеко не начинается с истории Великого княжества Литовского. Она продолжается в истории Великого княжества Литовского. И этот факт мы никак не можем сбросить со счетов. Ну, единственное, что, вот выражу свою точку зрения, вот, я категорически против и выступаю таких понятий постмодернистских, как изобретение нации, конструирование нации. Это как-то неискренне, понимаете? Это как будто мы внушили себе, что мы белорусы, и никакой генетической связи с историей наших предков, это же наши предки. Ну, вот. Это же преемственность поколений, это преемственность культур. Вот. Как будто их и не было, они-то есть. Вот. Поэтому речь идет не о конструктах. Да, это модно сейчас говорить, это эффектно даже так говорить. Но в любом случае преемственность между той крестьянской массой, назовем так условно, которая сохранила силу каких-то объективных причин, язык, свою культуру, пусть даже вот эту этнографическую культуру. То есть линии преемственности между Великим княжеством Литовским, теми условиями, которые были созданы, в которые попало вот это крестьянство, которое в силу, опять же, неких культурных причин донесло те признаки, которые стали основополагающими при определении нации. Вот. Есть связь и есть линии преемственности во всех этих этапах и во всех сложных процессах нашей предыдущей истории. Пусть кто-то другой выдумывает и изобретает нации, но белорусскую нацию не надо изобретать, она как данность. Вот. Ее надо просто увидеть, эту данность, и сделать соответствующие выводы. Дзякуй вялікі. Я думаю, што напэўна 2 апошніх хвіліны у нас ёсць па 1 хвіліне на кожнага з дакладчыкаў. Мікола быў першым, Васіль другім. Калі ласка, хуценька адкажыце. Я разумею, што зараз пачынаецца самая цікавая частка дыскусіі. Да, глядзіце, я таксама хацеў з Александром Ивановичем погодиться, абсолютно подкрэсліць, што калі не варта абсалютызаваць Великое княжество Литовское, забываецца, што ў беларусаў ёсць яшчэ і Русь. То есть фактично у Беларусі ёсць 2 часткі спадчыны, это Літва і Русь. Напрыклад, калі літоўцы сучасныя выбудоўваюць свой наратыв выключна на Літве, то беларусы могуць выбудоўваць у нас, як бы, умоўна кажучы, 2 нагі в этой спадчыне: Русь, якая мае каласальную гістарычнае значэнне спадчыны, і Літва, якая таксама фенаменальны уяўляе сабой аб'ект. А наконт нашых продкаў я хацеў бы нагадаць, я хотел звярнуць увагу на многіх, што калі вы паглядзіце сваю генеалогію, то у многіх будуць у продках тыя самыя літвіны, тая самая каталіцкая шляхта, якая стварала Великое княжество Литовское. Таму, умоўна кажучы, мы не кажам, што беларусаў, умоўна кажучы, позна дзе-нибудь в 19 стагоддзі прыдумалі. Сэнс тым, што як бы нацыя аформілася на аснове вось гэтых шматэтычны куб супольнасці, якая у гэтых варухах пачала просто размаўляць на дыялектах беларускай мовы і пачала себе з 19-20 стагоддзя ўжо ўспрымаць як нацыя. В такім сэнсе я хацеў. Спасибо. Калі ласка. Так, сапраўды літаральна 2 словы. Па-першае, наконт полацкай зямлі я хоць і патрыёт, і даследаваў, але не могу погодиться с тем, что белорусский этнос вядзе свое походжанне адтуль.
Беларуская дзяржаўнасць можа быць і напэўна, але што датычыцца этнічных працэсаў, ну не. Я пачынаў этнічныя працэсы беларусаў менавіта з Вялікага княства Літоўскага, бо Полацкае княства – это Полацкае княства, Полацкая земля – это Полацкая земля. Яна не ахоплівала ўсёй тэрыторыі Беларусі, нават падобна і паловы не ахоплівала. А для фарміравання этнаса прынцыповае значэнне мае адзінства тэрыторыі, як бы там ни было. Ну, все. Я цалкам згодна. На гэтым, я думаю, што мы можам скончыць нашу дыскусію. Спадзяюся, усім было цікава, не толькі дакладчыкам, не толькі удзельнікам, а таксама будзе цікава і тым, хто сёння не паспеў прыйсці да нас, але будзе мець магчымасць паглядзець на YouTube-канале гэта ўсё яшчэ раз і асабліва апошнюю частку. Дзякуй вялікі ўсім. Дякую. Дякую. Перадаю нашай арганізацыі. Дякую вялікі. Так, я таксама, як арганізатарка, я дзякую вам вялікі за гэтую дыскусію. Было вельмі цікава і вельмі ажыўлёна. Вось, вельмі мяне радуе, і калі такія адбываюцца імпрэзы ў нас. Вось, і я же зычу ўсім добрага вечара. Вось, і так, я спадзяюся, што яшчэ будзе магчымасць нам супрацоўнічаць і таксама можа дапамагаць іншым навукоўцам у працягванні іх справы. Да пабачэння. Да побачення.